Я не вельмі аматар футболу. У дзяцінстве на яго не хапала часу. Сам рэдка з гэтым заняткам сустракаўся, але у савецкія часы, я памятаю, футбол быў паважаная гульня, як усе прыліпалі да тэлевізара, калі матч ішоў. І аднойчы бачыў такую карціну, што ў Грузіі спыніўся рух на трасе, нехта вынес маленькі тэлепрыёмнік на капот аўтамабіля, і ўсе, якія праязджалі хто насустрач, хто ў гэтым напрамку выходзілі с аўтамабіляў, падходзілі к этому тэлепрыёмнічку і глядзелі матч. Это была з'ява, бо іграў Динамо Тбілісі. Динамо Тбілісі, і асабліва мне запомніўся такі нападаючы з гэтага клуба Давід Кіпіяні. Наўрад ці хто сёння з аматараў нават футбола успомніць гэтага, не пабаюсь слова, мастака гульні. Ну, але быў такі Давід Кіпіяні. Вот память Давіда Кіпіяні, вот это вот работа.